Матильда. Ранішній крик певника. Кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Але гэта дурасць. Я б усё дала за тое, каб магчы адаспацца. Яшчэ цёмна, наш заслужаны абуджальнік ужо будзіць. Ці ён думае, што без яго сонца не ўзыдзе? Пэўна, што ў мінулым жыцці ён быў драгунскім капралам. Заўважце, што ў яго і цяпер на кожнай назе па астразе. Ну, скажу вам, дамы, гэтага вашага саліста хоць у оперу адпраўляй. Гэта так. У яго наймацнейшы голас у цэлым павеце. А вы не падумалі, што праз яго вы ў жыцці не выспіцеся? Яму лёгка ўставаць, ён жа нічога не робіць. Я б гэтага не знесла. Але вы, небаракі, гэта зносіце. Да яшчэ і яйкі пры гэтым зносіце. Але што ж нам рабіць? Паўстаць, спадарыні. Куры памазгавалі і пагадзіліся, што я маю рацыю. Калі пеўнік прыйшоў абедаць, то ўбачыў замест хатніх гаспадынек адважных змагарак за правы жанчын. Утёк пеўнік, як мокрая курыца. На наступны дзень я ўрэшце выспалася ў досталь. Пайшла зірнуць на курэй, але ў тых яшчэ была сярэдзіна ночы. Ну, вы дзе чулі? Гэтак праспаць. Якая ганьба! Гэта ўсё таму, што няма пеўніка. Не лямантуйце, я вам пазычу будзільнік. Наставіце яго на якую захочаце гадзіну. Але мы не ўмеем яго настаўляць. Гэта драбяза. А якой вы хочаце ўстаць? Як звычайная пятай. Ды ну, ніхто нас не падганяе, ўстанем а дзявятай. Вылежвацца ў куратніку да дзявятай, а не гош, устаём а сёмай. Не сварыцеся, дзяўчаты. Навошта прачынацца разам? Хай кожная купіць сабе ўласны будзільнік і наставіць яго на каторую хоча. Гадзіннікі. Пепіце спадабаўся будзільнік, што пішчыць, як цапліня. А Пуцька набыла сабе будзільнік з радыё. Ён пабудзіць нас з музыкай. А другой ночы радыё зайграла на ўсю катушку. Зараз жа выключ, ты здурэла? Не злуйце, я яго дрэнна наставіла. Але ж выключыць радыё яны не ўмелі, таму прыбеглі да мяне. Ужо гэта мяне раскатурхала. Рэшту ночы я праспала, як на іголках. А пятай пачаў піпікаць электронны будзільнік, і Пепіта пабегла дзёўбаць каласкі. Ах! Уставай, Пепіна, зробім зарадку. Здурэла? Чаго? Таму што коко. Тут ішла дадому Пепіта з абярэмкам каласкоў. Зарадка лухта. Яна нас не пракорміць. Чмыхнула яна і пайшла напіцца. Гэтым разам яе рацыя, сказала Пепіна. І абедзве накінуліся на сняданак. Гэта яшчэ што? Я працую з рання, вы мне ані зярнятка не пакінеце. Ганьба вам, я больш з вамі не знаюся. Пакрыўдзілася Пепіта, сышла за гумно і больш не вярнулася.
Пепіна з Путькою бадялися по двори, ловили чмельов і слухали радіо. Гэта немагчыма слухаць. То набудь уласнае радіо і не квахчы мне тут. Сама не квахчы. Пайшла прэч, а то я табе дзюбу паб'ю. Гэтак яны крычалі адна на адну цэлы дзень. Раніцай мяне пабудзіла груканне ў шыбу. Спадарыня Матыльда, Пепіна не начавала дома, гэта скандал. Яна ж дарослая курыца, хай робіць, што хоча. А я што мушу тут адна заставацца? Радуйся, Пуцька. Урэшце завядзеш акуратніку свае парадкі. На наступны дзень я чакала, што Пуцька з'явіцца. Але марна. Пайшла яе шукаць акуратнік, але там не было ні душы. Куды ж яны ўсе падзеліся? Я ўжо спалохалася і нават у паліцэйскі вышук хацела падаць. Пакуль аднаго дня зноў не азваўся знаёмы гераічны тэнар. Жыць без пеўніка куры проста не здолелі. Калі ніхто іх не падганяў, яны збіваліся з панталыку. Што зробіш? Сённяшняга дня буду зноў уставаць разам з пеўнікам. Пераклад Макс Чур. Тэкст чытала Руся Шукюрова.